Вітаю, шановні глядачі! У сваім пілотным выпуску я ўжо казаў, што поспех беларускага нацыянальнага праекту гэта адзіны шанец на поспех такіх роднасных яму зямельна-рэспубліканскіх праектаў, як Смаленскі. Таму што, калі не будзе першага, не будзе і другага. А як жа сёння выглядаюць перспектывы беларускага нацыянальнага праекту і з чым яны могуць быць звязаныя? Я на гэта гляджу вачамі як акадэмічнага даследніка, так і палітычнага назіральніка. Ёсць такая кніга шведскага даследчыка Per Андерса Рудлінга «Узлёт і падзенне беларускага нацыяналізму». Яна вядомая беларускім акадэмікам на захадзе, на яе пісалі рэцэнзіі, у тым ліку і мая калегіня па Карлавам універсітэце Алена Маркова, якая раскрытыкавала шэраг генных ідэй. Што да мяне, я думаю, у гэтай кнізе Рудлінга у цэлым варожай беларускаму нацыяналізму ёсць дзве асноўныя ідэі. Першае – гэта ягонае сцвярджэнне аб штучнасці беларусізацыі ў ранні савецкі час. Якраз его і крытыкавала спадарня Маркова. Я ж у сувязі з гэтым скажу тое, што гэтая беларусізацыя была неэфектыўнай толькі з адной прычыны. Яна праводзілася ва ўмовах расійскай культурна-палітычнай гегемоніі. У Чэхіі, Славаччыны, іншых постімперскіх краінах нацыяналізацыя, у тым ліку моўная, была паспяховай, таму што імперская культурна-палітычная гегемонія замянілася гегемоніяй іх нацыянальных дзяржаваў. Беларусь падчас так званых беларусізацый пачатку і канца мінулага стагоддзя захоўвалася ў імперыі дэ юра ці дэ факта. Таму нацыяналізацыя упіралася ў сцену расійскай культурна-палітычнай гегемоніі. Адсюль высновак: для паспяховасці беларусізацыі неабходна усталяванне ў Беларусі беларускай культурна-палітычнай гегемоніі. Толькі тады, народзе, зажывеш шчасліва, калі над табою маскаля уже не будзе. Гэта менавіта яно. Другае пытанне з кнігі Рудлінга – гэта прычына таго, чаму беларускаму нацыяналізму не ўдалося дабіцца такой гегемоніі. Рудлінг кажа пра гістарычную слабасць беларускага праекту, з чым увогуле згодныя амаль усе даследнікі, у тым ліку беларускія. Асабліва, калі мы параўноўваем беларускі нацыянальны праект з такімі нацыянальнымі праектамі, як польскі, літоўскі, а сёння і украінскі. Гэтай тэме прысвечана серыя гутарак беларускага гісторыка Сергея Абламейкі з яго гасцямі, як беларускімі, так і замежнымі вучонымі у яго праграме «Гісторыя на свабодзе». Магу толькі параіць іх паглядзець, асабліва ягоныя размовы з Паўлам Цэрэшковічам. Як, на мой погляд, выглядае вынік стагоддзя беларускага нацыянальнага руху сёння? Ён прамежкавы, незавершэнны і няўстойлівы. Два ягоныя вялізныя плюсы і заваёвы – гэта тое, што ёсць міжнародна прызнаная дзяржава Беларусь са сваімі інстытутамі і атрыбутамі, і тое, што пераважная большасць яе насельніцтва лічыць сябе асаблівым беларускім народам. Аднак, ці з'яўляецца сённяшняя Беларусь паўнавартаснай нацыянальнай дзяржавай, такой як Польшча, Літва,
Чэхія, зараз і Украіна? Адказ відавочны, на жаль, не. Ці з'яўляюцца тыя, хто лічыць сябе беларусамі, сфармованай нацыяй, якая, прынамсі ў большасці, размаўляе на сваей мове і надзейна аддзелена ад суседзей тым, што Энтані Сміт называў этнасімвалічным комплексам. Адказ таксама відавочны – не. У сувязі з гэтым хацеў бы звярнуць увагу на некалькі паказальных падзеяў з медыа-асяроддзя. Па-першае, дастаткова малады блогер Луні заявіў, што беларуская не з'яўляецца роднай мовай для большасці беларусаў. Маўляў, роднай для іх з'яўляецца расійская, а розныя гаворкі, на якіх размаўлялі іх продкі, таксама не былі беларускай мовай. Па-другае, гэта гісторыя з гендернымі квотамі і патрабаваннем да грамадзянства, у тым ліку добраахвотнікаў на выбарах у каардынацыйную раду. Па-трэцяе, гэта вядомыя здарэнні ў палку Каліноўскага. Дык вось, вяртаючыся да беларускага нацыянальнага праекту, трэба сказаць, што гістарычна ён зараз завіс у становішча ровара, які стаіць, балянсуючы і не едзе. Фармальна ёсць дзяржава і нацыя, але фактычна гэта правінцыя расійскага свету з яго каланіяльнымі намеснікамі. 100 гадоў таму было беларусамоўнае сяло, якое ў нацыянальнай дзяржаве павінна было перацячы ў беларускамоўны горад. Але ў імперыі адбылося тое, што беларусамоўнае село перацекло ў расійскамоўны горад і амаль знікла. Аднак, як лічыць Олег Латышонак, сёння ўжо ёсць недзе 1,5 мільёна нацыянальна свядомых беларусаў, і у асноўным гэта ўжо гарадскі кляс. Такім чынам, калі казаць аб ровары, то ён не можа вечна стаяць балянсуючы. Ён альбо едзе, альбо упадзе. Але апавесці яго могуць толькі гэтыя прыкладна 1,5 мільёны чалавек. Але ці могуць 1,5 мільёна апавесці прыкладна 8 мільёнаў? Так, могуць, але пры дзвюх умовах. Па-першае, яны самі павінны дзейнічаць кансалідавана. Гэта значыць аб'яднацца ваколь галоўнай мэты і адкінуць тое, што іх падзяляе. Па-другае, яны павінны прапанаваць гэтым 8 мільёнам тое, што ім блізка і зразумела, і тое, што яны хаця б тэарэтычна могуць падтрымаць. Тады ўзнікае пытанне, ці адпавядаюць гульні ў гендерныя квоты і прасоўванне гендерных і іншых падобных ідэалогій гэтым метам? Адказ відавочны. Але ў такім выпадку відавочна і тое, што адбудзецца з беларускім нацыянальным праектам зноў. Калі его узначаляць такія сілы, ён зноў пацерпіць поўнае паражэнне. І на гэнны раз, хутчэй за ўсё, канчатковае. Проста таму, што у яго ўжо няма рэсурсу сваёй беларусамоўнай вёскі, якой хапіла амаль на век. Затое ёсць пакаленне дэбілаў-манкуртаў, якія ўжо не лічаць беларускую мову роднай для беларусаў. І нарэшце пытанне. Хто ва умовах краінаў, якія развіваюцца, а Беларусь у лепшым выпадку у найбліжэйшай будучыні будзе краінай у стадыі развіцця? Хто ў такіх краінах выступае гарантам іх нацыянальнага выбару і суверэнітэту? Адказ вядомы. Гістарычна, звычайна,
гэтым гарантам станавіліся нацыянальныя войска. Відавочна, што ў беларускіх умовах асновай такой нацыянальнай арміі могуць стаць падраздзяленне беларускіх добраахвотнікаў ва ўкраіне, найперш полк Каліноўскага. Тады ўзнікае пытанне, наколькі правільна, што нейкія людзі з палка хочуць удзельнічаць у незразумелых выбарах ураду у адным шэрагу з нейкімі гендернымі і выпадковымі актывістамі па гендерных квотах, які незразумела хто і незразумела навошта зацвердзіў. Можа быць правільна, каб будучае нацыянальнае войска мела не адзін голас з 10, а вырашальны голас, асабліва у лёсавызначальных для нацыі пытаннях. Альбо хтосьці думае, што войска сваёй крывёй вазьме ўладу, каб потым аддаць яе гендерным актывістам і выпадковым палітыкам, то бок тым, хто не знайдзе падтрымкі ў нацыянальна свядомай меншасці і раз'ядноўвае і зноў супрацьпаставіць ее большасці народу. Таму, сябры, моя выснава такая, што гісторыя можа даць яшчэ адзін шанец беларускаму нацыянальнаму праекту. І умовы ў яго будуць непростымі, але і недрэннымі. Гэта ўжо існуючая дзяржава, і гэта большасць насельніцтва, якая лічыць сябе беларусамі. Але гэты шанец хутчэй за ўсё ўжо будзе апошнім. Таму што беларускі праект моцна запознены, большасць беларусаў, на жаль, денацыяналізована і знаходзіцца ў арбіце расійскай культурна-палітычнай гегемоніі. Менавіта таму толькі згуртаваны і валявы ваенна-палітычны авангард на гэты раз можа завяршыць нацыяналізацыю і згуртаваць вакол сябе як нацыянальна свядомую меншасць, так і большасць народу вакол зразумелай усім мэты незалежнай, нацыянальнай і справядлівай Беларусі.